Пам-пам-пам-пам. Вітаю спадарства, з вами падкаст вальнадумства. Вітаю, Францішак. Всіх вітаю. Нас уже месяц не было навінных выпускаў, таму сёння мы гэты прабел васпаўняць будзем. І першая навіна гэта у Калінкавічах выбухнуў шахед. Была цікавая рэакцыя у першую чаргу улады на гэта ўсё. Там у нейкай жанчыны відэакамера зняла гэты выбух шахеда і да яе адразу прыляцеў собар, і ее ў такім вельмі жорсткім рэжыме затрымалі. І вось цікава, я разумею, што Беларусі зараз законы не вельмі і працуюць, і незразумела, чаму ўвогуле яе можна затрымаць. Пісалі, што што гэта відос выклалі на нейкіх там экстрэмісцкіх каналах, і таму ее затрымалі, але на гэтыя каналы відосы як заўгодна могуць патрапляць, таму вось з краіны жыве. На экстрэмісцкіх каналах можна і відосы з дзяржаўнага тэлебачання пабачыць, напрыклад. Так. І вось цікавая сітуацыя, што вось у межах дзяржавы выбухнуў варожы дрон, расійскі, ясная справа. І замест того, каб даваць нейкія там каментары, што гэта было, там пытаць у Расіі, што гэта было, яны проста затрымліваюць тых, хто паказвае правду. І як для мяне, то гэта небяспека, таму што калі рэальна пачнецца нейкая сітуацыя, як памятаеш, гэтым летам адключалі святло там у некалькіх гарадах, там 3 дні святла не было, і мы нават адзін дзень пра гэта не ведалі, таму што проста ніхто не паведамляў, дзяржава не паведамляла, там да ЗМІ нашых гэта таксама неяк позна дайшло. І вось мне здаецца, вот з-за таго, што ў нас людзі ўжо баяцца проста пісаць незалежным СМІ, у незалежныя нейкія каналы, таму інфармацыя будзе даходзіць да людзей ўсё павольней. І калі ў нас рэальна станецца нейкая супер небяспечная сітуацыя, вот гэта можа нам перашкодзіць яе хутка вырашыць. Так. А вось, дарэчы, пытанне да цябе, вось як ты у вайсковай тэме нашмат больш прашарены. Чаму тыя шахеды ўвогуле ў Беларусь залетаюць? Складана сказаць. Ёсць толькі тэоріі, што, першая тэорія, што украінцы навучылі рэбам адкланяць гэтыя шахеды, але я не ўпэўнены, што гэта праўда. Можа, проста памылкі ў софце, напрыклад, таму што шахеды ляцяць самі па сабе. Наколькі я разумею, шахеды не недавно пачалі ўжываць, так? Іх проста пачалі кожны дзень ўжываць зараз, і, магчыма, просто усе гэта такія дэфолтныя іх шляхі, як яны ляцяць, украінцы ўжо перакрываюць, яны, можа быць, намагаюцца проста ляціць такімі акольнымі шляхамі. І, магчыма, або з-за памылак, або, можа, там рэальна нейкі украінскі рэп гэта робіць. А іншы варыянт, што гэта проста нейкая правакацыя Расіі, што яны там трохі штосьці намагаюцца там пращупаць. Тут незразумела. Занадта часта нават таму што в іншых краіны не залятае. Хаця нядаўна насправді у Румыніі выбухнуў дрон таксама. Іншыя краіны каб у іншыя краіны заляцяць, это трэба прыляцяць праз усю Украіну фактычна. Яны так і летаюць, дарэчы. Яны ж развароты робяць, там прылятаюць, намагаюцца падмануць там супрацьпаветраную абарону. У мяне няма адказу. Я думаю, ніхто не можа зараз сказаць, чаму гэта адбываецца там на 100%. Вось так. Гэта ўвогуле, гэта тэма з вайною. У меня в Твиттері былі месяц таму баі, там калі гэта курская аперацыя пачалась, там расійскія лібералы адразу пачалі выпускаць відосікі, што это фікова, там курская аперацыя не патрэбна, там Украіна прайграе, усход втраціць. Прайшоў месяц, нічога так кардынальна не змянілася, расейцы патрохі ідуць, там трохі наступаюць, но ніякіх прарываў няма, тобто нічога такога не здарылася. І таму я знову ж кажу, што у пытанні вайны ніколі не трэба глядзець на экспертаў, якія предугадваюць што-небудзь. Яны тыкаюць проста пальцам у неба. У нас няма дастатковай інфармацыі, каб проста прадказаць, што там праз тыдзень будзе. А яны намагаюцца там эти стрелачкі на мапах рисуюць, што вось праз месяц расейцы возьмуць тое, там прорвуць там-то. Ці украінцы, там навпакі, калі Украіна наступае, такі все, зараз там праз месяц яны Крым возьмуць. Такого не адбываецца, таму што
предугадаць гэта ўсё амаль нереальна. Это все інфо-цыганство такое. Ну так. Ну, але настолькі вось это ўсё незразумела, і за тымі шахедамі там у Беларусі ты хутчэй за ўсё і не ведаюць, як рэагаваць. Што за тым рабіць? Нашыя лукашысты рэагуюць проста як умеюць. Штосьці адбываецца, трэба затрымліваць людзей. Даволі ўсё проста. Ну так. Так, з цікавага яшчэ, так, калі сёння на вайсковай тэме недоўга сядзець, Расія, яна змяніла сваю ядзерную дактрыну, тобто зараз яна можа ўжываць сваю ядзерную зброю, калі на нападзе не ядзерная дзяржава з падтрымкай ядзернай дзяржавы. Тобто, напрыклад, зараз нават па іх законах яны могуць атакаваць Украіну ядзернай зброяй, атрымліваецца, таму што яна бомбіць тэрыторыю Расіі. Вось, яны там сколькі, тыдзень таму гэта прынялі, Украіна все адно атакуе іх там нафтабазы, склады са зброяй, і ніякага адказу няма ядзернага. І тут пытанне такое, што калі ты пагражаеш чымсьці і кожны раз не выконваеш гэтую пагрозу, то ўсе патрохі перастаюць проста табе верыць. І я думаю, што гэта добра, што украінцы не спыняюцца, тому што, якая розніца? Калі ўсе краіны будуць весціся на ядзерны шантаж, то тыя, хто шантажуюць, рано ці позна проста свет захопяць. Так. Яны імкнуцца гэта зрабіць, фактычна. Так, і мы яшчэ, мне здаецца, калі у нас был апошні выпуск, дарэчы, вельмі цікавы, хто не глядзеў, паглядзіце з камендантам, мы там размаўлялі пра тэорыю вайны, зноwu ж, мы там пра міграцыю даволі шмат размаўлялі, вельмі цікавы выпуск выйшаў, паглядзіце абавязкова. І ў той жа час праходзіла аперацыя Ізраіля по знішчэнню проста камандавага складу Хізбалы, і яны знішчылі ўвесь. Таксама была аперацыя з пейджерамі, здаецца, мы пра яе не размаўлялі, калі там супер цікава, Масад неяк замінаваў пейджеры, якімі карыстуецца Хамас, і проста ў адзін час іх падарвалі і вынішчылі даволі шмат тэрарыстаў. Цікавая аперацыя. Вось гэта аперацыя такого кшталту, это тая аперацыя, да якой ні ў кога не можа быць пытанняў у плане методыкі вядзення вайны. Яны знайшліся пытанні. Там некаторыя пейджеры, здаецца, патрапілі да ратаўнікоў, да пажарных, некаторыя там нібыта дзеці там гулялі з пейджерам, там штось такое. Правда, я пацверджання такога не знайшоў, там былі проста кадры з лекарні, дзе даволі шмат людзей такіх невайсковых было. Але ўсё адно я тут згодзін, што гэта проста мінімальныя жертвы, якія магчымыя. Але это настолькі складаная аперацыя, што цяжка чакаць, што хто-небудзь будзе весці вайну такім чынам на пастаянцы. Так, бо это вельмі складана для рэалізацыі. І вось тут нам хтосьці там пісаў, што пад выпускам з камендантаў, што як мы можам увогуле абмяркоўваць вайну двух дзяржаў, калі мы лібертарыянцам павінны быць там як бы супраць дзяржаў, і мы сапраўды супраць дзяржаў. Так. Але гэта не азначае, на мой погляд, што трэба проста закрыцца ў сваім падвале, зачытваючыся Ротбартам, і казаць, як было б добра пры анкапе, што такіх войн бы не адбывалася. Это праўда. Але мы проста маргіналізуемся, адмяжоўваючыся ад праблем, якія зараз маюць, і робячы выгляд, што яны нас нібыта не датычаць, і мы не можам там займаць ніякую пазіцыю. Мы можам і мы мусім. Так, адзінае, што там я разумею, калі якія-небудзь там светавы імкнуцца лавіраваць, таму што на расійскі электарат працуе, так, яму трэба, каб рускія яго за чалавека лічылі, а не за агента Гацдэпа. Так. Яны яшчэ кажуць, што проста пасля вайны там улада зменіцца, ім трэба, каб за іх галасавалі людзі, і у тым ліку зэтнікі, на якіх яны зараз працуюць. Я не ведаю, наколькі гэта эфектыўна. Я думаю, што зэтнікі і так не прымуць таких даволі фемінных людзей, вось як Михаил Светаў. Тобто там, каб цябе прынялі зэтнікі, ты мусіш быць як Женя Прыгожин, да?
Тобто таким альфа-самцом, який там всіх шлет нафіг, і коли що може пайсці на Кремль. Я, здається, інший типажі просто людей зетнікі не приймуть. І тут, до речі, што цікава, зетнікі те ж саме. Яны называюць вось гэты ліберальны, там лібертыянскі, все гэтыя движы называюць соевымі. Таму што вы там, вас там Навальнага забралі, вас там выйшла 100 тысяч, вы нічога не зрабілі. І ты такой думаеш, ну да, штосьці ў гэтым ёсць. Вось калі затрымаюць некага зетніка знакамітага, то, мабыць, зетнікі выйдуць і там разнесуць уладу. Але знішчылі Прыгожина. Нічога, ну, все просто закрылі очы. Гіркіна пасадзілі ў турму, все таксама просто прамаўчалі. Зараз гэтага зет-блогера знакамітага 13 таксама забралі, і все просто такія там 2 чалавекі штосьці ў тэлеграме напісалі, вось весь іх супраціў. Таму соевыя там і ўсе атрымліваюцца, калі так казаць. Можа, акрамя кадыраўцаў, якія там нагібаюць каго хочуць і як хочуць. Ну так, ведаеш, у зетнікаў вельмі хутка зменяцца погляды, калі будзе патрэбна, мне здаецца. Тут просто як чалавек выглядае, ну, канешне, гэта істотна, але гэта светлаўцаў, я думаю, таксама можна знайсці людзей, якія выглядаюць па-іншаму. Так, бо светлаў там можа падкачацца і на лыса пагаліцца. Гэта для нас, ну, не важна, а вось для зетнікам, вось ім трэба ж, каб гэта быў такі, ну, здоровы мужик, а не чалавек з длинным волоссем. Ну, у іх, мне здаецца, у іх трохі іншы светапогляд у гэтым всім плане. Таму тут, конечно, я не разумею, як лібертарыянцы во главе там са светлым могуць нават намагацца працаваць з этой аўдыторыяй. Мне здаецца, што яны больш сваю втрачаюць, таму што, ну, я бачу, як у светлого даволі шмат было паслядоўнікаў да вайны, але мне здаецца, вся гэта падтрымка змяншаецца. Я нават просто для цікавасці вось зашоў на іх на СВТВ, і штосьці з артыкулаў там уже не так шмат пішуць, як раней. Ну, і мне здаецца, гэта вся тэма трохі памірае. Ну, але магу памыляцца, можа, там все клёва. Але, мне здаецца, не. Так, ну, у яго ўзята вось пазіцыя, што ён там, што ён расійскі палітык, так, расійскі палітык не можа гнабіць Расію, і ўсё такое, ну... Але насправді можа. Ну, тобто, для меня есть знайомыя, которые кажуць, ну да, ну, Расія, конечно, гэта фігова, но іх апозіцыя не можа просто, ну, по логіке працаваць супраць Расіі. А вот я учора в Твиттере нашел, есть такой блогер Майкл Наки, расеец, хотя, ну, я думаю, что, может, американец какой-то. Окей, ну, я просто поглядел, что он там рабіў, і у іх ёсць такі праект у расейцаў, «Ідзіце лесам» называецца, які дапамагае дэзерціраваць з расійскага войску. І вось гэты блогер, ён распавядае пра жахі вайны, распавядае, як херова в войску расійскім, а там максімальна херова. І даволі шмат людзей ад яго просто ідуць на гэты праект і кажуць, мы там хочам дэзерціраваць, мы хочам не патрапіць там у расійскае войска. І вось гэта рэальная праца, якую бы расійская апозіцыя магла рабіць. Это вот, ну, больш я просто не бачу, чым яны яшчэ могуць займацца. Там вось я толькі што бачыў навіну, што там у Вільнюсе сабралася, там, ну, там расійскія апозіцыянеры сабрались, штосьці там абмяркоўваюць, і я бачу, што, ну, іх ідэя, што не працуюць санкцыі, там, што іх трэба адмяняць, там яшчэ штосьці такое, ну, спрэчнае. І адзін з іх кажа, што трэба, каб украінцы маленькімі групамі зайшлі ў Беларусь, беларускае войска адразу складзе зброю, і гэта будзе удар пад іх Пуціну. І вось гэта, я не разумею, ты людзі просто ў іншым свеце жывуць. Калі б Беларусь напала на Украіну там першая, Украіна адпавяла там, то да, можа быць, беларускае войска і здалася. Але калі гэта будзе такая прямая агрэсія на Беларусь, то войска, ну, просто не можа здацца. Ну, так, на жаль, так. Ну, тобто, яны просто адбітыя некія. Мне здаецца, яны, ну, калі б Украіна нападзе на Беларусь, гэта калі б, ну, я не думаю, што такое будзе, гэта амаль нереальна, то гэта было толькі плюс Пуціну, тому што Беларусь была бы ўцянута, можа, сваімі невялікімі сіламі, але ўсё ж такі ў вайну. Ну, і гэта, па сутнасці, пацвердзіла б усе гэтыя наратывы Лукашэнкі. Так, што на іх хочуць напасць. Так, ну, таму што, ведаеш, Беларусь — это такая вось вельмі дзіўная краіна. Так, ну, у нас абсалютна зараз няма ніякага закона.
Так у нас няма нават ілюзіі того, што ў нас ёсць нейкія справядлівыя суды, што ў нас ёсць нейкая заканадаўчая сістэма справядлівая, што тыя, каго там арыштоўваюць, што іх арыштоўваюць згодна з нейкімі там прававымі прынцыпамі, чым-небудзь такім, што суды створаныя для того, каб абараняць людзей, што ты можаш абараніцца ў суде. У беларусаў няма ілюзіі того, што это адбываецца. Так? Просто у тых, хто это як бы падтрымлівае, яны ўсё роўна, мне падаецца, усведамляюць, што ўся гэтая сістэма працуе на карысць аднаго чалавека. Так? Просто яны лічаць, што гэты чалавек мудрэйшы і разумнейшы, і варта, каб на яго на карысць это працавала без усіх гэтых вашых там правоў і так далей. Але вось з аднаго боку гэта, так, з іншага боку як бы ёсць вялікае жаданне ні ў што не ўлазіць. Так? Вось это вось як беларуская нацыянальная ідэя сядзі цішэй вады, ніжэй травы, і магчыма нічога з табой не здарыцца. Моя хата з краю там. Так. І як у такой сітуацыі людзі б сябе паводзілі, калі б там Беларусь была сапраўды ўцягнутая, это вельмі цяжка да прадказання. Ну, я думаю, што быў бы нейкі супраціў, таму што мне здаецца, што зараз гэта такі кантракт з Лукашэнкам, што людзі не супраціўляюцца, сілавікі там спакойна сабе жывуць, дажываюць да пенсіі, а Лукашенко правіць проста. Таму што ў нас больш плюсаў у Беларусі насправдзе няма. То есть эканоміка ў нас ніякая, напрыклад. Там адукацыя таксама даволі слаба. То есть у нас все даволі слабае, акрамя таго, што та ідэя, якую Лукашенко прадае, што вось вакол вайна, все воююць, паміраюць, а мы жывём хоць, дыктатура, але стабільна, все спакойна жывём. А вось калі і гэтага не будзе, просто не будзе тады і сэнсу трымаць Лукашэнку. А калі будзе вайна, то это не просто будзе, як там расейцы на пачатку ваявалі, што яны прафесійным войскам там ваявалі, якое без мабілізацыі, без усяго гэтага. А ў Беларусі просто гэта немагчыма. У нас няма столькі грошаў, у нас будзе адразу мабілізацыя. А мабілізацыя ў вайне, якая не лічыцца грамадствам справядлівай, яна даволі складаная. Тобто яна можа і зламаць гэтай пазіцыі Лукашэнкі. Але ён не ўлезае ў гэты весь движ, і гэта, конечно, шахеда збівае. Вот апошні раз, здаецца, не ведаю, там не збілі, он выбухнуў. Збіваюць ужо нормально. Просто дзіўна, што все-таки ўлада ніякіх каментароў не дае, яны просто нібы нічога не адбываецца. Гэта таксама можа супраць яе сыграць, калі реально шахет прыляціць камусьці ў хату, ці там шматпавярхоўку, напрыклад. Паглядзім. Давай, можа, да навінаў вернемся. Так, што у нас там далі па навінах? Давай ты сваю, потому что я уже накидал тут кубку. У Грузіі парламент зацвердзіў некаторыя змены, якія датычаць геяў. Это яшчэ там не інфорсіцца, наколькі я разумею, гэтыя змены пакуль што, але ў хуткім часе верагодна, і калі это адбудзецца, то забароняць гей-парады, забароняць вясёлкавы сцяг, забароняць там нейкія там кніжкі на гейскую тэматыку ці што-небудзь такое. І карацей, стане неяк так. А дарэчы, у Грузіі былі гей-парады? Я вось штось не памятаю. Я таксама не памятаю, ці яны там былі, але я думаю, што хутчэй за ўсё былі. Я быў бы здзіўлены, калі б іх там не было, але я не памятаю ніводнай навіны наконт гей-параду ў Грузіі, таму што мяне надта цікаўлюся тэмай гей-параду ў Грузіі. Але неяк мне не траплялася. Дарэчы, там грамадства такое суперкансерватыўнае, я б сказаў, акрамя моладзі. Моладзь якраз такі даволі прагрэсіўная. Я проста жыў, наверное, паўгады ў Грузіі, мне вельмі падабалось, што там вся моладзь ведае супердобра англійскую мову. Яны ўсе ў тэме гэтых всех трендаў захадных, і таму можа быць гей-парады, там это іх тэма таксама, таму што ім цікава гэта.
Але больш такі сталыя, там, конечно, яны даволі рэлігіёзныя. Па-першае, ёсць частка людзей, якія досі любяць Савок, ну, не сам Савок, а хутчэй Сталіна, якой яны распавядалі, што ў свой час там, ну, в Савке было не вельмі добра, але вось у Грузіі Сталін любіў і рабіў усё, каб яна цвіла, квітнела. Ну да, там можна нават там у крамах там гэтыя бюсцікі купіць Сталіна. Не ведаю, як зараз, я там гады 4 таму жыў, ну такое было, і можна там кафешку было зайсці, і там з табой там афіцыант мог паразмаўляць на тэму там Сталіна і ўсяго гэтага. Там, ну, ёсць частка людзей, які падтрымліваюць Расею у тым ліку, хаця не вельмі зразумела чаму. Вось, і кажуць, што і Лукашенко нармальны. Ну, мне, калі абіраць паміж гэтымі 7 групамі, то я аберу тых, хто праводзіць гей-парады. Хутчэй. Не, ну адназначна. Адназначна. Ну, але это вось... Так, шкада, што і ўсёй Грузія ў цым ліку ідзе ў такім кірунку. Беларусізацыя. Да. Ну, а Лукашенко ўвогуле даволі папулярны, насамрэч, за мяжой. Вось, ён там быў по-моему, до 20-го года ён быў... Магу памыляцца, можа быць, до 18-го, 19-го, дзесьці у тых да гэтых месцаў ён там, напрыклад, ва Ўкраіне быў самым папулярным замежным палітыкам, нумар 1, а потым ён змясціўся на нумар 2 пасля Меркель. І я памятаю, што у якім у 14-м, можаце, у 15-м годзе ездзіў з канцэртам у Кіеў. Ось, і нас там сустрэлі там мясцовыя металхеды. Ось, і адзін з іх быў такі украінамоўны, так далей, прикольны такі хлопец. Але ён казаў, не, ну Лукашенко, здаецца, не дрэнны, ён, здаецца, беларускую мову надта не душыць, ён, здаецца, там і тое, і сёе, даволі там, типа, нармальны чувак. І это, ну, быў адназначна не прарасійскі украінец. Так, і... Можа быць, таму яны былі, так не ведаю, здзіўленыя, што ли, калі расійскія войскі з Беларусі пайшлі. Таму што для беларусаў, для нас это, ну, не было нічога дзіўнага. Да? Для нас было заўсёды зразумела, што калі штосьці такое, то Расія Беларусь будзе выкарыстоўваць. Для нас хутчэй дзіўна, чаму зараз войскі з Беларусі не ідуць. Вось. А для іх у мяне было тады, вось, калі вайна пачалася, такое ўражанне, што яны былі ў нейкім шоку, што для іх нейкі сюрпрыз. Не з пункту гледжання нават самого факту пачатку вайны, а з таго, дзе ў гэтай вайне знайшлася Беларусь як дзяржава. Так, і як быццам яны не ведалі, што Лукашенко это там пуцінская сабака. Я думаю, просто яны не цікавіліся гэтай ўсёй палітыкай, а больш размаўлялі з людзьмі, якія прыязджаюць з Беларусі, там у Львове, напрыклад, даволі шмат у Кіев прыязджалі ў Адэсу, і ну, заўсёды такое стаўленне украінцаў да беларусаў было добрае, ну, таму што мы там акуратныя, там, ну, ведаеш, это ўсё, там это малако, там малочку прывязем. Ну, і беларусаў да украінцаў таксама было стаўленне добрае, тыпу, суседзі нашы, ўсё, у нас ніколі ніякіх прэтэнзій, там, у адрозненне ад расейцаў і палякаў у нас не было, адно да іншага. Вось, і судзілі па народах проста, а не па прэзідэнтах. Я упэўнены, што палова беларусаў нават не ведаюць там 2-3 украінскіх прэзідэнтаў, акрамя там актуальнага, можа, і Януковіча, і ўсё. Ну да, тому што людзі сваёй палітыкай сваёй краіны не цікавяць. Чакай, трох ведаюць. Я думаю, усе ведаюць Зеленскага, Парашенко і Януковіча. А тыя, хто старэйшыя, яшчэ не ведаюць, не факт. А тыя, хто яшчэ старэйшыя, то і Кучму памятаюць. Я не здзіўлюсь, калі палова беларусаў не ведаюць, які прэзідэнт быў да Лукашенка. Калі іх спытаеш, іх это ў ступар паставіць. Не, я думаю, усе ведаюць, што это... Не? Ну, насправді ты просто, мы з тобой тусім в гэтых бургалках палітычных, і мы там нават штосьці трохі больш ведаем за сярэдняга чалавека, але мне бывае там раз на паўгады, я не знаю, я нап'юсь каньяка і захожу в чат-рулетку, каб паразмаўляць з беларусамі в Беларусі. І там каша ў галаве проста, яны нічога не ведаюць, ну просто все вельмі слаба. Таму все ж таки
Ну, я думаю, гэта таму, што у нас проста няма размоў пра палітыку ў Беларусі там на ТВ і на ўсім гэтым. Это так, что палітыка это просто такая забаненая тэма, яна была заўсёды, та быў невялікі такі проблеск у 20-м годзе, калі пра это стало можна размаўляць. Ну, і тое, мы пра ўнутраную палітыку размаўлялі, мы ўсё адно не размаўлялі там, што ў Европе, а што ў Расіі, а што ў Штатах там. Вось мы зараз з табой намагаемся гэты прабел свайго там погляду. Так, і давай тады вяртацца да навінаў. Так, так, што у нас яшчэ? Дэбаты ў нас былі будучых аднаго з, ну, карацей, віцэ-прэзідэнтаў, якія зараз... Ну і прэзідэнцкія мы таксама не абмяркоўвалі з Камалай. Мне здаецца, абмяркоўвалі, не? Не, мне памятаю, што мы толькі Трампа з Байденом абмяркоўвалі. Окей, можа быць. Ну я просто уже со всеми, мне здаецца, абмеркаваў, я уже розныя. Мне просто цікава, у меня есть сябр, які прям топіць за Трампа, прям Трамп. Ну, ён, здаецца, лібертарыянец, і ён такой, все, Трамп типа правы, і ён прям можа будзе лепш. Але пасля гэтых выбараў сказал он такое, что-то, ну, что-то Трамп, конечно, здаў трохі. Я уже не настолькі за яго. Многія крытыкуюць зараз, што ён, як ён каманду сваю абірае, тому что там ну, все антиукраинские просто максимально. Изоляционистские. Ну, а про самі дэбаты, вось я іх, у адрозненне ад дэбата віцэ-прэзідэнтаў, я іх глядзеў. Ой, я не ведаю, даволі цяжка гэта насправдзе глядзець, это выглядае як такі цырк, дзе просто яны накідваюцца там, ну, больш Трамп, конечно, на супраціўніка свайго, вось все смяялись з гэтага мема пра сабак, ой, пра ці хатніх жывёл, якіх там... Так, у Спрингфілдзе, так. Ну, да, это, конечно, даволі жорстка, но але па сутнасці не гэта істотна, так? То бок тое, што яны там абодва хлусілі, это зразумела пытанне, што мы можам сказаць па гэтых дэбатах пра тое, што яны будуць рабіць. Так, і... Ну, і агульна, насамрэч, і пра тое, што адбываецца ў галовах амерыканцаў, таму што яны ж гэтых дэбатаў рыхтуюцца актыўна, яны там маюць свае нейкія даследаванні, у іх там іхныя партыі маюць да халеры грошы, іхныя перадвыбарныя кампаніі, і яны ведаюць, на чым сканцэнтравацца. Яны загадзя ведаюць, на чым яны будуць канцэнтравацца, што больш западзе іхным патэнцыйным выбаршчыкам. Так. І мне падаецца, што ў такіх дэбатах казаць нейкія такія ключавыя словы, ключавыя фразы больш істотна, чым адказваць на пытанні, якія ім задаюць. Менавіта таму яны не адказваюць на пытанні, якія ім задаюць, а проста пачынаюць на звязаную тэму кідацца нейкімі сваімі завучанымі фразамі, якія яны думаюць, што вось добра трапіць да іх. І вось у Трампа это былі гэтыя вось сабакі з катамі, так? І актыўная такая антыэмігранцкая палітыка. І вось што там я звярнуў увагу, як ён казаў, што вось там, што прымаем мігрантаў, якіх у сваіх краінах не хочуць бачыць, і як прыклад краіны ён прывёў Венесуэлу. То бок Трамп лічыць, што это дрэнна прымаць людзей, якіх венесуэльскі ўрад не хоча бачыць. Мы, як краіна, якая мае, ну, трохі падобную сітуацыю, разумеем, чаму гэтых людзей яна не хоча бачыць. Это не праблема таго, што там іх выганяюць там нейкіх забойцаў ці вароў. Это выганяюць палітычных апанентаў. І такія вось выказванні Трампа наконт палітычных апанентаў. Ну, мы фактычна ў такой сітуацыі, як тыя мігранты, пра якія казаў Трамп, толькі што мы не ў Амерыцы. Так, ну і... Не ведаю, вот мне таму і не спадабались дэбаты, таму што яны просто не дэбатавалі, яны кідались тэзісамі там, і нібыта все гэта ўжо дзесьці чуў. Ну, цікава было б все ж таки, каб яны паразмаўлялі адзін з іншым, таму што я вот тэзіс там пачытаў, пра што размаўлялі Уолтс і Вэнс. Ну і выглядае, што гэта реальная нармальная размова, дзе яны паказвалі свае пазіцыі, не кідаліся адзін на іншага, з павагай адзін да іншага ставілись. І вось трэба абавязкова паглядзець. Просто яшчэ рукі не дашлі. Ну, што там Украіну зусім не чапалі.
Ну, Таму я же не толькі. Я думаю, таму што віцэ-прэзідэнты не моцна та адказваюць за міжнародную палітыку. Ну, але гэта адна з асноўных рэчаў, за якую крытыкуюць Вэнса. Мгм. І як бы варта было б удакладніць ягоныя так. погляды на эту тэму. Паставіць пытаннечка. Карацей, вот так, да, блин, абмяркоўваць гэты... Я думаю, там уже няма чаго абмяркоўваць. Да, ну, можна было б за штосьці зачапіцца, калі б мы вось адразу пасля дэбатаў выпуск зрабілі. Але зараз ён уже штосьці у памяці. Ну, і там нічога новага. Фактычна мы гаворым пра гэта на кожным выпуску, і мы не гаворым нічога новага. Дарэчы, там уже ўсё зразумела. Пра Украіну ж таксама было, яму пытанне задавалі. Але ён так сыходзіў, казаў, што калі б я быў прэзідэнтам, яна б не пачалася. Так. Яму Трампу прямо адкрыта задалі пытанне, ці хоча ён перамогі Украіны. Ну, ён не адпавёў. Ён не адказвае на это. Ён не адказвае, відаць, не хоча. Відаць, не гэта ягоны план. Ну, альбо, відаць, ён проста кіруецца на тых выбаршчыкаў, якія не хочуць перамогі Украіны. Так. Ну, і... А думаеш, такіх шмат, дарэчы, в Амерыкі? Мне здаецца, што 7 там плюс-мінус, ну, нема такой прям, ну, нейтральна адносіцца да гэтага ўсяго. Гэта ж все-таки вайна далёка. Хутчэй за ўсё. Таму, можа, яны так шмат пра гэта і не кажуць на дэбатах. Я думаю, там ёсць такая частка выбаршчыкаў. Я думаю, што ёсць, напрыклад, частка з этой лібертарыянскай партыі, якія на ізаляцыянісцкіх пазіцыях стаяць. Ну, а яна ж там развалілась, дарэчы, ўжо даўно. І там ёсць гэтыя нью-гэмпшырскія лібертарыянцы, ёсць яшчэ проста іншыя все. І там, здаецца, і іншых таксама шмат, і яны все ж таки, ну, супраць таго, што Рашка робіць. Не, ну яны могуць быць супраць, а Трамп як бы не кажа, што ён за. Так. Вось, але тут пытанне ролі Амерыкі ва ўсім гэтым, і я думаю, што ў іх можа быць вялікая колькасць людзей, якія лічаць, што трэба проста спыніць вайну, каб людзі не паміралі, а дзе спыніш, гэта ўжо не так істотна, і гэтая пазіцыя зразумела. Вось, і тут і Трамп можа проста кіравацца да гэтых выбарчыкаў. Ну, ладно, я думаю, трэба сканчаць з амерыканскімі выбарамі. Да, яны ўжо даволі хутка будуць, ужо паглядзім там, хто пераможа. Не будзе сэнс пра гэта размаўляць, што нас там чакае. Пакуль што так даволі сумненька. Што ў нас там яшчэ? У нас у Аўстрыі выбары былі. В Аўстрыі выбары былі, і ў іх партыя свабоды. Дарэчы, ты заўважыў, што партыя свабоды, дзе б не былі, яны такія ўсе вельмі шавіністычных поглядаў і прарасійскіх прытрымліваюцца звычайна. Так, вось, і вось такая вось прарасійская партыя свабоды Аўстрыі, яна заняла сабе найбольш месцаў у парламенце пасля выбараў. І хутчэй за ўсё не сфармуе ўрад, бо ніхто з імі не хоча, ну але там яшчэ паглядзім. І што таксама цікава, што гэта вось адна з тых партый, ну, якія пры гэтым у пэўнай ступені прытрымліваюцца рынкавых ідэй. Вось, але толькі ў такой пэўнай ступені, то бок яны кажуць, што іх там сацыялка павінна застацца, але пры гэтым падаткі яны хочуць снізіць, трохі дэрэгуляваць усё. Яны кажуць, што сацыялку змогуць захаваць толькі калі перастануць пускаць мігрантаў. Ну і вось такая ў іх эканамічная ідэя. Але насамрэч фішка ў тым, што это нікога надта не хвалюе. Так. І такім чынам, ну, гэта вось частка такіх вось партый, як это альтэрнатыва для Германіі, як там вось яны, это вось партыя свабоды Аўстрыі, і можна быць нават у нейкай ступені это польская канфедэрацыя, так, якія так трохі заігрываюць за тымі вось з рынкам, таму што эканоміка на сённяшні дзень не хвалюе выбаршчыкаў. Ну, яна хвалюе ў сэнсе, каб яна была добрая. Так. Вось, але такім чынам частку электарата ліберальнага яны сябе забіраюць, і
атрымліваецца так вось это вось ідэя аб'яднання гэтых кансерватараў з лібертарыянцамі, з лібераламі. Я гэта бачу так, што фактычна проста кансервы нас юзаюць як могуць. Што ліберальны рух, лібертарыянскі рух ад гэтага не выйграе зусім, толькі прайграе, ён толькі маргіналізуецца, а кансервы ад гэтага выйграюць вельмі моцна. Бо акрамя свайго неадукаванага электарату яны атрымліваюць яшчэ нейкую частку гарадскога адукаванага электарату, якія клапоцяцца пра рынок, скажем так. Ось, і ну это задніца, давайте пераставаць так рабіць. Это давайте выходзіць з этой вайны культурнай кансерватызму супраць прагрэсівізму, тому што ну гэта насамрэч не сапраўдныя праблемы, это не сур'ёзныя праблемы. Сур'ёзныя праблемы это дзяржава, якая нашыя правы парушае. Сур'ёзныя праблемы гэта тое, што яна суе свой нос куды толькі не можа. Сур'ёзныя праблемы это тое, што людзі не могуць сабе дазволіць нармальна хату купіць з-за таго, наколькі гэты рынок зарэгуляваны. Так што яны маюць нашмат менш грошай за дзяржавы, што цябе за твае погляды могуць куды-небудзь там пасадзіць ці што-небудзь там з табой зрабіць, што цябе за негвалтоўныя злачынствы могуць пасадзіць проста прызвольна. Так? У большасці краін свету. І гэта сур'ёзныя праблемы, а не тое, ці хтосьці там свой там гендер мяняе, ці якога колеру скуры чувак табе кебаб прадае. Я думаю, што можна ствараць ужо сваю тэорыю змовы, што гэта проста дзяржавы і міжнародны такі ўрад, яны замест таго, каб размаўляць о рэальных праблемах, яны ствараюць такія эфектыўныя, якія реально праз 5 гадоў уже все забудуць там і все пра як у Штатах, напрыклад, усе забылі пра ну калісьці гейства, гэта было прям капец. Зараз уже все как бы нормально, і вось быў ли сэнс супраць гэтага ваяваць, но неяк само все одно вырашыцца. А вось реально, что вот і ў Штатах павярнуўся да Штатаў, там няма прарыначнага кандыдата реальнага. Оба кандыдаты яны там з аднаго ці з іншага боку яны напрыгваюць на рынкавую эканоміку, тое ж самае ну і па ўсёй Еўропе. Ну вот ці ёсць у нас на слуху нейкая партыя, якая вось вялікая і прарыначная. Ну все адно, калі яны зараз змагаюцца за электарат. Нямецкая гэта ФДП, як яно там свабодная там дэмакратычная партыя, ці нейкая такая, якая зараз, дарэчы, уваходзіць ва ўрад, але яна ўваходзіць ва ўрад разам з зелёнымі і сацыялістамі. У іх кааліцыя такая. Ну тобто гэта не супер вырашальная сіла. Ну але гэта не апошняя партыя, скажем так. Это партыя, з якой лічацца. Але збольшага ўсе проста абмяркоўваюць, як нам выкарыстоўваць вашыя падаткі, ніяк іх там зменшаць, ніяк людзей больш багатымі рабіць, а як іх выкарыстоўваць ну, на тое, з якога боку лепш там менш пакінуць свабод чалавеку. І вось гэта печальна, і мне здаецца, тут толькі Мілеі. Здаецца, ва ўсім свеце толькі Мілеі супраць гэтага змагаецца. Ну так, дарэчы, пра Мілея, ці слухаў ты ягоны выступ у ООН? Не, ну я такой пераход просто рабіў, побачу. Да Мілея па 200 хацеў. Ладно, вот. Нет, я не бачу, ты мне напісаў, я не паспеў. Ну, Мілея, ну, па сутнасці, ён сказаў тое, што мы ўсе ведаем, так, але ён казаў наконт этой арганізацыі Аб'яднаных Нацый, наконт ААН, што яна калісьці там пачыналася там пасля вайны, яна асягнула вельмі шмат у свае першыя там часы, і да цяперашняга часу можна сказаць, што там калі войны ўзнікаюць, яны не становяцца глобальнымі, і гэта там усё крута, але тое, што яна адышла ад сваіх першасных каштоўнасцяў, якія там былі свабоды там правы ад індывідаў, а зараз навязвае ўсім, як ім трэба жыць усім краінам, навязвае свае нейкія калектывісцкія сацыялістычныя планы. Ён там яшчэ цытаваў Басціа. Ось, і кароче, Мілей робіць вельмі добрыя выступы. І гэта класна, што ён на такім узроўні аб этом гаворыць. Калі яшчэ пра Аргентыну казаць, ужо там узгадалі, то што там яшчэ? Яны яшчэ у Аргентыне это
ордер на арышт Мадуры. Угу. І Мілей вось ён вельмі канкрэтны ў гэтым плане, што ён ніякіх там з ніякімі дыктатарамі не заігрывае у адрозненні ад той ж вось там, напрыклад, калі хтосьці можа сказаць, што вось вось партыя там свабоды аўстрыйская, про якую недавно там размаўлялі, што нібыта там, ну, у Польшы пра канфедэрацыю некаторыя лібералы, лібертарыянцы гавораць, што так кшталту да, у іх там вельмі шмат такіх вось дрэнных кансерватыўных рэчаў, але прынамсі эканоміка, да, эканоміка это адзінае, што істотнае, яны найбольш прарынкавыя, таму можна на ўсё закрываць вочы. І вось Мілей не закрывае вочы. І гэта вельмі крута, і это тое, што робіць яго сапраўды знакавай фігурай у лібертарыянскім руху, што ён не закрывае вочы, што ён адназначна выказваецца наконт Пуціна, наконт Мадуры, наконт Кітая. Ягоная пазіцыя адназначна, ён не займае вось гэтых вось, ён у гэтым плане не ідзе на такія вось кампрамісы, што вось там дзяржава, там і ўсё такое. Не, ён адназначна праўкраінскі, ён адназначна праізраільскі. Да, і хоча і ў НАТО ўступіць, і там сябраваць з Еўропай. Ну, ён маладзец, і калі ў яго ўсё атрымаецца, гэта, конечно, будзе клёвы прыклад для ўсіх іншых краін і для людзей, што можна быць такімі палітыкамі, менавіта не проста казаць, што мы вам пакінем ці падвысім колькасць дапамогі там для бедных, а можна казаць, што я за свабоду, я за рыначак, і мы зробім нашу краіну багатай проста. Так, так. І дадатак яшчэ там недавно выказаўся, што там это, што не павінна быць дэфіцыта бюджэта. Так, і калі там будуць нейкія прапановы праходзіць праз парламент, якія будуць рабіць, каб дэфіцыт бюджэта быў, то ён іх адразу ветаваць будзе. Вось, і это і ў выніку рызыку дэфолта Аргентыны зараз пачалі ацэньваць нашмат менш, чым была год таму. Вось. Але з іншага боку, колькасць этих бедных зараз вырасла. Яна выросла там на некалькі адсоткаў. Там было там 46%, можа 47, а стало там 51. Ну, недакладныя лічбы зараз скажу, прыкладна ў гэтых парядках. Вось. Ну і па сутнасці Мілей в этом папярэджваў на самым пачатку, што будзе вельмі складана на самым пачатку. Это вось такая вось шокавая тэрапія, праз якую і Беларусі трэба будзе калі-небудзь прайсці. Ну, Польша прыйшла ў свой час, да, таксама нават незадаволены трохі людзі былі, але зараз дзе Польша... Ну і зараз людзі па-рознаму ставяцца ў Польшы да Бальцеровіча, да таго, што ён рабіў. Шмат негатыўных. Ну, як бы, да, за Бальцеровіча Польша зараз там, дзе Польша, а не там, дзе там Украіна з Беларусю, калі нават не лічыць вайну. Вось. Але людзі ставяцца па-рознаму, яшчэ ўсё Польша. Мне здаецца, што палякі гэта такі адзін з найбольш шавіністычных народаў у свеце. То бок яны не любяць усіх. Яны антысеміты даволі жорсткія, прычым нават даволі адукаваныя людзі. Да беларусаў яны ніяк не ставяцца, пра беларусаў яны проста не ведаюць. Вось. Яны і украінцаў не любяць, яны і з Літвою у іх там свае цёркі, але асабліва яны не любяць немцаў. Ось, да чаго я это казаў? Чым мы размаўлялі? Пра Бальцеровіча. Пра Бальцеровіча, вось. І пра Бальцеровіча ад палякаў можна пачуць, што Бальцеровіч хацеў там Польшу немцам прадаць, а я немцаў надта не люблю, таму я не люблю Бальцеровіча. Такія вось рэчы. Цікава. Так, у нас яшчэ ёсць маленькія такія навіны. Першае, гэта тое, што ў Швейцарыі першы раз выканалі эўтаназію ў гэтых іх капсулах для эўтаназіі. Як ты адносішся да капсул для эўтаназіі ўвогуле? А чым капсулы будуць адрознівацца? Ну, увогуле прынцыпова адрозніваюцца ад іншых метадаў. А там прикольна, што яны зніжаюць колькасць кісню, кіслароду патрохі, і ты просто без болі просто засыпаеш, паміраеш. І там яшчэ тэма, што ты сам, здаецца, націскаеш кнопку, тобто ты сам сабе забіваеш. Тебе не вводзяць ін'екцыі, як
звычайна робіць эвтаназію, ты сам сябе забіваеш. Ну, увогуле, эвтаназія — это рэч, якая, канешне, павінна быць легальна. Так. І тут у лібертарыянцаў не павінна быць ніякіх пытанняў, што чалавек можа мець права вось такім чынам пайсці з жыцця. Канешне, тут ёсць рэлігійная заўсёды тэма, якая кажа, што это там вялікі грэх. Так. Але чалавек, па сутнасці, робіць шкоду тут самому сабе, калі это лічыць шкодай, напрыклад, з рэлігійнага пункту гледжання, так? І сам потым, нават з рэлігійнай пазіцыі, сам за гэта будзе потым адказваць. Так, і увядзенне вось такой магчымасці, як ты кажаш, калі там, ну, што фактычна ты сам сябе забіваеш, так, то гэта здымае такую, можна сказаць, адказнасць з тых людзей, якія гэтую ін'екцыю вводзяць. Ну так. Ну, я думаю, я не бачу мінусаў, як кажуць. Я думаю, в Польше, конечно, такое не дазволіць, але, ну, в гэтым плане, конечно, Швейцарыя перадзе планеты ўсёй. Яшчэ з Італіі навіна, што там зараз у адукацыі будуць выкарыстоўваць штучны інтэлект, ён будзе дапамагаць вучням вучыцца, адказваць на пытанні, там штосьці дапамагаць рабіць. І это прикольна, это першая краіна Еўропы, якая якраз таки уводзіць гэты весь штучны інтэлект на дзяржаўным узроўні у адукацыю. І цікава, тому што як там прэм'ер-міністрку завуць Італіі, Мелоні, здаецца. Вось яна недавно была дзесьці таксама выступала на канферэнцыі нейкай, там яшчэ Ілон Маск быў, і вось яна намагалась, дарэчы, сказаць пры ўсіх Маску, што трэба дапамагаць Украіне, што трэба стрымліваць гэтых всех агрэсараў, чтоб не было як у Другую сусветную вайну. І яшчэ яна яго укалола пра бяспеку штучнага інтэлекту, таму што Ілон Маск таксама там пілі свой гэты грох. І, ну, і здавалось бы, Італія адна з такіх краін, якая хацела больш абмяжоўваць эту, ну, даволі небяспечную штуку, калі падумаць, калі фільм «Тэрмінатар» успомніць. Але вось яны вже нават прывучаюць дзяцей да будучыні ўжо зараз, это клёва. І мне сумна, што ў всём свеце, ну, зараз адбываецца такая вот шаі-рэвалюцыя, а мы в Беларусі вырашаем праблемы яшчэ нейкага 19-го, там, пачатку 20-го стагоддзя, ты праблемы вырашаем. І што ў нас вось дзеці замест таго, каб вучыцца разам з штучным інтэлектам, каб вучыцца рабіць, там, супрацаваць з ім, у нас чувакоў у турмы адпраўляюць, і вось гэта ўсё. Так, это, конечно, жорстка. Ну, тут ведаеш, чаму яшчэ вось Італія, можа быць, так зрабіла? Таму што калі кажуць пра тое, што там трэба абмежаваць і зарэгуляваць, это просто, ведаеш, дэфолтны адказ дзяржавы. Так, калі што-небудзь адбываецца, як это яно не зарэгуляванае, это абавязкова трэба зарэгуляваць. А калі не зарэгуляваць, это будзе там як небяспечна. І гэта пазіцыя дзяржавы па ўсяму. Па абсалютна вось усяму, што тут толькі можна. Чым больш яна ўсяго зарэгулюе, тым як бы лепей. І гэта неабходна, мне здаецца, для выжывання дзяржавы, як для інстытута. Што дзяржава такім чынам апраўдывае сваё існаванне, што вось глядзіце, мы можам усё зарэгуляваць, а калі мы не будзем это рэгуляваць, то будзе ўсё капец. Это не азначае, што яна ставіцца да гэтых рэчаў як да чагосьці дрэнна. Так, як, напрыклад, это штучны інтэлект. Я думаю, што Італія, это якраз калі рэгуляцыі былі калі рэгуляцыі будуць уводзіцца на эту тэму асобна па краінах, а не агульна там па еўразвязе, то я думаю, Італія была б у такім выпадку краінай з адным з найбольшых узроўнем рэгулявання штучнага інтэлекту. Але гэта не азначае, што яны не хочуць яго ўжываць. Ну, увогуле, зараз вось мы размаўлялі пра ўрады. Мне здаецца, што зараз вось іх прэм'ер-міністрка, вот яна суперадэкватнай выглядае. Я там пра яе трохі прачытаў, і з кропкі зору эканомікі яны там намагаюцца дэрэгуляцыі рабіць, каб яна моцная была, з кропкі зору, з пункту гледжання, правільна казаць. Украіны яны пастаўляюць зброю, і пры гэтым не трубяць там за месяц, што вось мы паставім там столькі-то ракет. Яны спачатку паставілі, а потым ужо анансуюць, што была такая пастаўка. Ну,
Можа быць, у Італіі не ўсё так дрэнна будзе. Ну, трэба больш чытаць, таму што А. я неяк пра штосьці глядзеў, штосьці мне там не спадабалася, але я зараз ужо не памятаю. Ну, спачатку казалі, што яна будзе ультра там правая, нацыстка, фашыстка, але па выніку, я просто вось паглядзеў вось яе выступ на канферэнцыі, гэты, вот прям такая адэкватная цётка выглядае. Ну да, трэба вывучыць штосьці, у нас Італія выпадае з нашых радараў увесь час. Даволі мала пра яе размаўляем. Трэба будзе нам вывучыць тэму. Так. Так, я думаю, што ў нас, здаецца, тэмы цікавыя скончылись. Францыя. Давай, Францыя. У Францыі у нас там было адным з папярэдніх выпускаў, што там былі выбары, і выбары вельмі характэрныя, бо з аднаго боку у нас найбольшую колькасць галасоў сабрала партыя ультралевая, якой кіраўнік там былы трацкіст, так, а можа быць і не былы, а просто хаваючыся. Вось, з іншага боку другое месца заняла это ліпенаўская партыя, так, якая там сваімі прарасійскімі настроямі вядомая. Вось, і іншымі не надта прыемнымі рэчамі, там перыядычна каго-небудзь ловіць, што ён там дзесьці зігануў у інтэрнэце. Потым яго, конечно, з партыі выганяюць пасля гэта, але такіх людзей там такое адчуванне, што менш не становіцца. Вось, і ну і было пытанне, што за жэсць? Што у нас тады былі параўнанні са становішчам там перадваенным у свеце і ў Германіі і так далей. Але па факце зараз урад, які Макрон паклікаў, папрасіў там сфармаваць, выглядае на тое, што ён будзе даволі цэнтрысцкі. Што там будуць макронаўцы і ўмеркаваныя кансервы. Вось. І фішка ў тым, што як бы у такім выпадку абедзве ўзятыя найбуйнейшыя партыі апынуцца ў апазіцыі. Ну, Макарон геній просто. Але фішка ў тым, што яны могуць выказаць вотум недаверу гэтаму ўраду, але яны павінны разам это зрабіць. То бок, калі выкажуць адныя сацыялісты, іх не атрымаецца, калі выкажуць адныя ліпенаўцы, іх не атрымаецца, калі і тыя выкажуць, то атрымаецца. І не падобна на тое, што яны будуць это рабіць. Ходзяць чуткі, што нібыта сацыялісты так і будуць імкнуцца, але ліпенаўцы іх не падтрымаюць. Так што з двух даволі стрёмных опцый у выніку Францыя вяртаецца ўсё тое ж цэнтрысцкае балота. Ну, да, дзіўна, таму што казалі, што там або левакі пераможаць, або там ультраправы пераможаць, а па выніку перамог хто? Макрон. Так. Ну, маладзец, просто разумны чел. Ну і фактычна так, калі так будзе, то это ўрад будзе. Ну, але ўрад таксама, ён, наколькі разумею, ён будзе больш кансерватыўны, чым мінулы ўрад. Там міністр там унутраных спраў, якіх ён там кажа, што это што наконт міграцыі, што трэба абмяжоўваць і ўсё такое. Красей паглядзім, як яно будзе, і хутчэй за ўсё это такое заігрыванне трохі з ліпенаўцамі, але пабачым. Цікава ўжо, калі мы в Беларусі зможам там абмяркоўваць, якія там правыя, левыя партыі тут в парламент. Дарэчы, было б цікава неяк падумаць, якая б сістэма выбарная была б лепшая для Беларусі. Я ведаю, якая сістэма выбарная была б лепшая для Беларусі. Это такі вось выбар, калі я вырашаю, куды я свой біткоін патрачу. Это найлепшая выборная сістэма. Да. Ну, я думаю, што нам ўсё ж такі рэал-палітік трэба будзе разглядаць. Ну так. Ну, тут мне падаецца, што павінны быць выбарчыя спіскі. Мне здаецца, што больш-менш адэкватна ў Польшы это зроблена. Што ты галасуеш як бы за спіс і за чалавека. Так, то бок ты выбіраеш аднаго чалавека са спісу. І па таму, колькі людзей прагаласавала за спіс, у цябе вырашаецца, колькі з гэтага спісу ўвойдзе, як бы атрымае мандат. А хто менавіта атрымае мандат, вызначаецца па таму ўнутры спіса, за каго больш прагаласавалі. Это клёва. Да. Мабыць.
мабуть. Ну, ўсё роўна адзінкі часцей за ўсё тыя, хто нумар 1 у спісе, яны атрымліваюць больш за ўсіх, ну таму што хутчэй за ўсё людзі дэфолтна за іх галасуюць, которые просто за партыю хочуць прагаласаваць. Так, але бывае такое, што хто-небудзь там з нейкага эннага месца набярэ больш, чым двойка ці што-небудзь такое. Это даволі прикольная сістэма. Ну, у іх ёсць нейкі свой рух за аднамандат выбарчыя кругі, як нібыта павінна было б быць у Беларусі, так, калі б у нас выбары былі. Вось, але мне здаецца, это херня. Я таксама. Я нават больш не пра такую сістэму, як ты распавядаеш у Польшы, а просто пра спіскі, мне здаецца, это больш лагічна, таму што, ну, ўсё ж такі у вас партыя, ёсць палітыка, і там уже хто, ну, типа, не мусіць перамагаць там індывідуумы, можна так сказаць. Тобто, калі у цябе там будзе нейкі папуліст там на округе... Не, ну ўсё роўна з партыі перамагаюць шмат у чым за кошт індывідаў, за коштам лідараў партыі і так далей, але тым не менш тут можа быць такая сітуацыя, што вось, напрыклад, у цябе ёсць там нейкая партыя прарасейская, да, ёсць партыя, ну, там нейкае такое еўрапейскага левацтва. Вось, і ў цябе ў некаторых рэгіёнах большасць маюць прарасейскае, у некаторых большасць мае там это еўрапейскае левацтва, а ёсць яшчэ там, напрыклад, некаторыя, дзе нейкая нацыяналістычная партыя ў цябе большасць будзе мець. Так? І пры гэтым уяві сабе, што ў нас ёсць ліберальная партыя, якая, напрыклад, у кожным з гэтых рэгіёнаў мае 30%. Але яна ні ўводным не мае абсалютнай большасці. І яна не атрымае ніводнага мандата. Так. Ну, да. І па спісах, конечно, лепш, што змогуць такія, можа, больш такія прафесіяналы, напрыклад, эканамісты, якія не вельмі-то ўмеюць там дэбаціраваць ці штосьці такое, прадаваць сябе, але яны там прафесіянал такой-то сферы. І вось якраз па спісках яны і будуць праходзіць тады. Ну, ведаеш, насамрэч гэта не так істотна. Я гляджу вось на Польшу, напрыклад, і у Польшчы асноўнае, што робяць тыя, хто там прайшоў, тыя, хто ў парламенце, это яны там выступы свае фігачаць. Это аратарскае іхнае майстэрства, это асноўны іхны скіл. Таму што законапраекты не яны рыхтуюць. У іх ёсць каманды прафесіяналаў, якія будуць рыхтаваць для іх законапраекты. А іхная задача пайсці і выступіць у абарону этого законапраекта, што-небудзь такое. Ну да, таксама, правда. Таму нам у лібертарыянскім дывіжа трэба больш харызматыкаў, трэба людзей, якія там вучацца прыгожа размаўляць, каб вы у нас там в парламенце потым прапіхвалі нашыя законапраекты. Так, і ў выніку знішчылі парламент. Так. Добра, я думаю, можем завершацца. Да, добра паразмаўлялі, дзякуй і да наступнага выпуску. Всем пакуль.